Здаецца, яны заўсёды былі разам. Михаил Павлович, Нацыянальны акадэмічны народны хор імя Цітовіча і беларуская песня. Меламаны з усёй рэспублікі і замежныя госці, прадстаўнікі творчай эліты і дзяржаўныя дзеячы сабраліся пад дахам адной з лепшых канцэртных залаў сталіцы беларускай дзяржаўнай філармоніі, каб павіншаваць з творчым залатым юбілеем Михаила Павловича Дрынеўскага, мастацкага кіраўніка аднаго з самых праслаўленых харавых калектываў Беларусі. 50 гадоў я толькі з хорам нацыянальным працую. Вот з нагоды гэта ў паўвека і сёння праходзіць канцэрт пры поўнай зале. Дзякуй Богу. У гонар такой выдатнай даты ўсіх гасцей, якія прыйшлі падзяліць з Михаилом Дрынеўскім гэтае свята, чакаў грандыёзны канцэрт, дзе сардэчныя словы віншаванняў, усмешкі і кветкі змяніліся некалькімі дзесяткамі песень у апрацоўцы юбіляра і танцавальнымі нумарамі. Найтонкае музычнае палатно, клапатліва створанае майстрам, упрыгожанае мудрагелістымі нацыянальнымі узорамі, заварожвала гледача. Здавалася, што ўнутранаму погляду адкрываюцца і бязмежныя родныя прасторы і таямнічы свет беларускай душы. За тыя паўстагоддзя, што Михаил Павлович кіруе нацыянальным народным хорам, заслугі маэстра прызнаваліся неаднаразова. Заслужаны дзеяч мастацтваў БССР, лаўрэат дзяржаўнай прэміі БССР, народны артыст БССР. Аднак гучныя званні не ўсё кажуць аб праўдзівай сутнасці яго служэння роднай краіне. Пра тое трапяткае пачуццё, з якім Михаил Дрынеўскі ставіцца да культурнай спадчыны беларускай зямлі і якім ён шчодра дзеліцца з гледачом, адкрываючы нашым сучаснікам амаль нязведаны і бясконца глыбокі свет народнай песні. У нас вельмі вялікі рэпертуар і песенны, і танцавальны, і музыкальны. Будзем працаваць, вяртаць людзям тую ж песню беларускую народную. Гэта сапраўды мастацтва вышэйшай пробы. Ды і як можа быць інакш, калі, па словах юбіляра, яго галоўная задача праз новыя аранжыроўкі і апрацоўкі данесці да гледача тую самую беларускую песню, якую Рыгор Шырма ласкава называў сяляначкай. Але данесці ўжо зусім у іншай якасці, у арэоле музычнай вытанчанасці і паўнагучнасці, здольным сціплую сяляначку на сцэне цудоўным чынам пераўтварыць у яркую паненку. У гэтым беларускі музыкант, дырыжор, фалькларыст і этнограф бачыць сэнс і велізарную радасць свайго творчага лёсу.